Доброго ранку! Рада вітати вас у нашому доброранку. Привітання, сябри! Усім салют! Кася, а чого ти шепчеш? Голова болить? Ці горлочка, я ж тобі казав, не треба було на вулиці кричати. Ти нічого у мяне не болить. Та ти чому шепчеш? Гэта сакрэт. Цікаво, а що гэта за секрет? Поділися з сябрами. Ты як жа я магу подзяліцца? Тады сакрэт перастане ім быць. А калі про секрет ведаеш толькі ты, табе будзе нецікава. А гэта яшчэ чаму? Таму, што сакрэты для гэтага і існуюць, каб дзяліцца імі з сябрамі, а потым разам іх абмяркоўваць. Вы так думаеце? Мы ўпэўнены. А я нешта сумняваюся. Вы проста хочаце дазнацца пра мой сакрэт, і тады ён сакрэтам адразу быць перастане. Калі ты такая, дык мы на тебе пакрыўдзімся і сядзі са сваім сакрэтам адна. Ну і буду. Ну і сядзі. Кася, Лесік, так не пойдзе. На нас дзеткі глядзяць. А вы надзьмуліся самага ранку. Хуценька мірыцеся і будзем разам добраранак весці. Ой, сапраўды, неяк няёмка атрымалася. Прабачце. Вядома, прабачаем. Тады давайте зробім выгляд, што нічога не было. Пачнем добраранак спачатку. Давай, Лесік, вітайся. Ну, паспрабуем. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Добрага ранку, сябры. Кася, ты зноў? Не-не-не. Просто зараз я вам адкрыю адзін сакрэт. Сёння так цэлы дзень трэба размаўляць. Гэта яшчэ на што? А вось на што. Сёння свята шэпту, і адзначаць яго трэба менавіта так. Шаптаць цэлы дзень? І з бацькамі так гаварыць? І на уроках адказваць? Не думаю, што гэта добрая ідэя. Размаўляць шэптам трэба толькі пры пэўных абставінах. Напрыклад, падчас спектакля ці канцэрта. Ні ў якім разе. Калі ты на мерапрыемстве, размаўляць увогуле можна толькі пры вялікай неабходнасці. Калі табе спешна патрабуецца выйсці са свайго месца ці наадварот вярнуцца. Ну так. А я звярну ўвагу вось на што. Да таго, хто не крычыць і не шэпча, а размаўляю спакойна і разважліва, лепш прыслухоўваюцца. Таму ў паўсядзённым жыцці не трэба ні крычаць, ні шаптаць, а размаўляць так, каб усім, хто побач, было добра вас чуваць. А як жа тады адзначыць гэтае сённяшняе свята шэпту? А я ведаю як. Хадзіце бліжэй. Трэба ў зацішным тайным куточку сабрацца з самымі лепшымі сябрамі. І падзяліцца з імі самымі сакрэтнымі сакрэтамі. Зразумела! О, тады зараз мы адкрыем нашым лепшым сябрам-гледачам сапраўдны сакрэт. Сёння усіх чакае выдатная, проста дзівосная раніца. Таму што мы пачалі яе разам з добраранка. Безумоўна. І давайце, каб гэта пацвердзіць, зараз жа па сакрэце паглядзім цікавы ранішні мультфільм. Сябры, а мне вельмі спадабалася з вамі сакрэтнічаць. Дык давайце тады працягнем. Давайте, а пра што будзем гаварыць па сакрэце? О, прыдумаў. Давайце ўявім, што мы іншапланецяне. І навошта нам гэта уяўляць? Тады мы зможам расказаць адзін аднаму сакрэтныя факты пра зямлю. О, цікава. Сакрэты ў нашай планеты шмат. І чаму вы мяне раней не папярэдзілі, што будзем іншапланецян гуляць? Я плашч касмічна пранула, ці іншыя нейкія бліскучкі. О, чакайце. Зноў нешта прыдумала. Вось так будзе лепей. А зараз іншапланецянін Лесік, як прайшла ваша экспедыцыя на зямлю? Ну, Кася, ты цудоўная актрыса. Сапраўдная іншапланецянка. Бяры прыклад, Таня. Давай, Лесік, дакладвай. Я выявіў шмат цікавых фактаў пра Антарктыду. Дакладвай, Лесік. Малайчына, Таня, добра атрымоўваецца. Ці ведалі вы пра тое, што слова «Антарктыда» у перакладзе на рускую мову азначае «насупраць мядзведзя»? Не ведалі? Не ведалі. А між тым, гэта сапраўды так. Яшчэ цікава, што Антарктыда не ўваходзіць у склад ні адной дзяржавы. А як гэта можа быць?
Усе дамовіліся лічыць яе агульным запаведнікам, створаным спецыяльна для вывучэння прыроды і жывёльнага свету. А каго з жывёл вы, іншапланетянін Лесік, бачылі ў гэтай Антарктыдзе? Вядома, пінгвінаў. І вось пра што я даведаўся. Самцы некаторых з іх выседжваюць яйкі замест самак, якія гэты час праводзяць у акіяне. Дзіўна. Якія гэты таты пінгвіны клапатлівыя. Дадам яшчэ, што на сушы птушкі выглядаюць вельмі нязграбна. Сапраўды, яны так смешна рухаюцца. Ха-ха-ха. Але варта ім патрапіць у ваду, як іх грацыі і спрыту можна ў літаральным сэнсе слова пазайздросціць. Дык яны ўвесь час плаваюць? Не здагадалася. Чамусьці пінгвіны аддаюць перавагу сушы і праводзяць у вадзе мінімум часу. Цікавае антарктычнае даследаванне. Вы малайчына, іншапланетянін Лесік. Як цудоўна мы ў іншапланецян пагулялі. Ага. Лесік, адкуль ты столькі ведаеш пра Антарктыду? Ну, адскуль ты ведаеш? Да я рыхтаваў даклад на навуковай канферэнцыі. І як ты выступіў? Да канферэнцыі яшчэ не было. Я на вас патрэніраваўся дакладваць. Як лічыце, моя інфармацыя зацікавіць удзельнікаў канферэнцыі? Ну, вядома. Я пра то, што ты расказваў, не ведала. І я не ведала. Ты малайчына, Лесік. А яшчэ гульню у іншапланецян прыдумаў. Але лепшая іншапланецянка была я. О, а раз мы такія малайцы, нам трэба зрабіць што-небудзь прыемнае. Напрыклад? Напрыклад, паказаць цікавы мультфільм. Так, глядзім, сябры. А давайте зараз пагуляем. З задавальненнем. У што прапануеш гуляць? Я магу у хуткамоўкі, у словы, у гарады. А я магу прапанаваць некалькі цікавых матэматычных гульняў. Не, ну толькі не гэта. На занятках лічы, у добраранку лічы. А лічыць, між іншым, гэта вельмі цікава. Не спрачайцеся. Я придумала гульню, я и выбираю. Давайте у крокодила. Да крокодила у нас Лесик подобный. Не жартую, давайте гулять. Сябры, вы ж памятаеце правілы? Один гулец загадвае слова, жывёлу, расліну, што заўгодна. И кажа гэтае слово по сакрэце, шэптам на вушка другому гульцу. Не здарма ж сёння свята шэпту. Мы пра яго на пачатку праграмы гаварылі. Таму шаптаць на вуха сёння проста неабходна. Гулец, якому загадалі слова, павінен яго паказаць. І вось тут гаварыць нельга, нават шаптаць. А астатнія гульцы гэтае слова павінны адгадаць. Загадваць цур буду я. А я тоже буду показывать. А мне застаецца роля адгадчыка. Ну, ты ж у нас самы разумны, вось і адгадвай. Я спачатку вам нешта зусім простае загадаю. Давай, Таня, подставляй вуха. Да гэта сапраўды вельмі проста. Показвай. Паказвай, Таня. А, Тань, я здагадаўся. А вы, сябры, здагадаліся? Давайте называйте, і тут можете не шаптаць. Таня, ты толькі што вельмі таленавіта паказала нам даўгавухага і палахлівага зайца. Правильно, Так. нашага сваяка я і загадала. Але ж мы зусім не такія. Так, мы храбрыя. Храбрыя, так. Вядома, вы не такія, але вы хутчэй выключэнне. А каб гульня ў кракадзіла атрымалася, трэба паказваць асноўныя рысы таго, каго загадалі. Заяц боязливый, долговухий, крокодил злый, зубатый и подобный на деревянную. Ваверка, подскакуха, якая увесь час грызе орешки. Калі вы навучыцеся адшукваць гэтыя асноўныя рысы, будзеце заўсёды пераможцамі ў гульні кракадзіл. А зараз у нас есть час поглядеть яшчэ один веселый мультфильм. Давайте, я ўключаю. Включай. На жаль, надышоў час развітвацца. І адпраўляцца ў дзіцячыя садкі і школы. Не забудзьцеся шэптам павіншаваць усіх са святам шэпту. Раскажыце сябрам пра Антарктыду і пінгвінаў. Пагуляйце ў кракадзіла. І памятайце, што мы чакаем вас ля экранаў, як звычайна, з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы. На тэлеканале Беларусь-3. Да сустрэчы зранку У нашым добраранку!